Вітаю, сябры! Вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. Evout не дасягнула вышыні, атрымала першае абнаўленне на 60 гигабайт. А да выхаду рыхтуюцца некалькі дзіўных жахаў пра Германію 84 года і збег з турмы галюцынацый. Усё гэта і рэлізы бліжэйшых дзён у бягучым відэа. Перад пачаткам праверьте подпіску на канал, ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. 18 лютага адбыўся рэліз ролевай гульні Evout ад Obsidian. Разам з агульным рэлізам яна выйшла і ў падпісцы Game Pass. Прафесіянальныя крытыкі і простыя геймеры сышліся ў меркаваннях, што гульня хоць і не нясе ніякія новаўвядзенні ў жанр і індустрыю, але ўяўляе сабой добра сабраную гульню. Агульны анлайн з тым склаў крыху болей за 17 тысяч пры, паўтарусь, адначасовым рэлізе ў сервісе ад Xbox. На мой погляд, вынік даволі сціплы, хаця аматары ролевых гульняў зараз заняты больш прыгодамі індыржыха ў Kingdom Come 2. І таму, магчыма, у гульні ад Obsidian будзе яшчэ шанс на дыстанцыі, асабліва, калі водгукі хоць і не касмічныя, але ж і не ганебныя. Адразу з рэлізам Evout узначаліла некалькі чартаў па продажах у такіх краінах, як США, Англія і Францыя. Распрацоўшчыкі таксама хутка адрэагавалі на негатыў гульцоў і выпусцілі абнаўленне, якое выправіла шэраг памылак, але больш значныя змены закранулі геймплейны баланс. Нюансам можна назваць толькі вагу гэтай ладкі 66 гигабайт. Цяпер бітвы з сапернікамі, якія валодаюць лепшым або горшым рыштункам, сталі больш збалансаванымі. Важным паляпшэннем стала павышэнне баявой эфектыўнасці кампаньёнаў. Іх здароўе павялічылі, а паводзіны зрабілі больш разумнымі, што дапаможа пазбегнуць хуткай страты падчас бітваў. Адно з самых значных змен — паляпшэнне графікі на Xbox Series X. У версіі да абнаўлення ў гульні былі праблемы з якасцю выявы ў рэжыме прадукцыйнасці, асабліва ў месцах, дзе шмат зацененых абласцей. З новай ладкай якасць ценяў значна палепшылася, асабліва ў першых лакацыях, што зрабіла графіку больш прывабнай. У Беларусі гульня недаступна, іншыя рэгіёны — 70 еўра, 300 злотых ці 2000 грыўняў. Студыя Relic Entertainment, адказная за серыі Homeworld, стратэгію ў сусвеце Warhammer, стварыла кантору Relic Labs, якая будзе займацца невялікімі праектамі. І першай іх гульнёй стане пакрокавая стратэгія F vs Mars. Завязка простая, але папярэджу, што лепш апраніце сваю шапачку з фольгі. Марсіяне дзесяцігоддзямі наведвалі зямлю, выкрадаючы людзей і жывёл для стварэння мудрагелістых гібрыдаў. На гэты раз іншапланецяне вырашылі захапіць нашу планету. Група камандзіраў устае на чале зямных вайскоўцаў, каб адбіць уварвання. Ваша сакрэтная зброя — Splice-O-Tron, прылада, якая дазваляе сумяшчаць добраахвотнікаў і жывёл на радасць фуры-аматарам. Можна стварыць людзей-насарогаў, вавёр, как кароў і не толькі. Па ходзе кампаніі, якая налічвае больш за 30 місій, вы будзеце адкрываць новых істот, паляпшэнні і здольнасці камандзіра. Але разам з вашай арміяй эвалюцыяніруе і варожая. F vs Mars запусціцца летам 2025 на ПК. Рэліз на іншых платформах магчымы, але пакуль не плануецца. Даступна ў Беларусі. Студыя Hex Publisher абвясціла дату рэліза свайго новага праекта — даследчай ролевай галаваломкі Centum. Стваральнікі пазіцыянуюць яе як даўно страчаную гульню, якая ніколі не выпускалася. Мы апынёмся ў часавай пятлі, і кожная спроба выбрацца з яе прывядзе да новых загадкавых сцэнарыяў. Каб разабрацца ў загадцы, варта ўлічваць, што ўсё ў гэтым свеце можа быць падманам. Нас чакае шэраг складаных сцэнарыяў уцёкаў з турмы, падчас якіх апавядальнік запамінае кожны зроблены намі выбар. А размовы з іншымі персанажамі паўплываюць на самога героя і на ход далейшых падзей. Зрэшты, аўтары Centum абяцаюць, што на кожнае пытанне знойдзецца адказ. Гульня выходзіць 11 сакавіка на ПК, асноўных кансолях і Switch, у тым ліку ў Беларусі. На дзіва для сябе дадаў спіс жаданага. Выдавец Wired Production і распрацоўшчык Polluted Studios аб'явілі дату рэліза жаха Karma: The Dark World. Падзеі адбываюцца ў альтэрнатыўнай часавай лініі ва ўсходняй Германіі 1984 года, дзе жалезнай рукой кіруе карпарацыя Leviathan. За ўсімі грамадзянамі ўстаноўлена пільная сочка. Грамадства падзелена на класы, людзей шпігуюць змяняючымі свядомасць наркотыкамі і абяцаннямі ўвахода ў утопію, куды пускаюць самых паслухмяных. Вы Дэніел
Кайл Макговерн, які якраз і працуе на карпорацыю Левіафан. З дапамогай высокіх тэхналогій вы будете паглыбляцца ў свядомасць абвінавачаных, аглядаць месцы злачынстваў, апытваць падазраваных і дакладваць аб сваіх знаходках кіраўніцтву. Pollard Studio абяцае змрочную гісторыю пра каханне і страту, дзе ўсё не тое, чым здаецца. Гульня да таго будзе падтрымліваць про мадэль PlayStation 5. Дзякуючы апскейлу жах пахваліцца больш выразнымі тэкстурамі, падвышанай далёкасцю прамалёўкі і палепшанымі адлюстраваннямі. Усё гэта ў раздзяляльнасці 4К і 60 FPS. Гульня выходзіць 27 сакавіка на ПК і PlayStation 5, а вось версія для Xbox з'явіцца пазней. Даступна ў Беларусі. Адні шматлікіх навін пяройдзем да нешматлікіх рэлізаў бліжэйшых дзён. Сюжэт Pirate Yakuza in Hawaii стартуе праз паўгода пасля падзей апошняй Like a Dragon. Мадзіма страціў памяць і апынуўся на беразе аднаго з астравоў. Амнезія не перашкодзіць гора займець уласны карабель, сабраць верную каманду і ўвязацца ў супрацьстаянне з піратамі. Распрацоўшчыкі пастараліся зрабіць баі яшчэ больш дынамічнымі і разнастайнымі. Вас чакаюць новыя прыёмы і ўмеласці накшталт скачкоў і выкарыстання крука-коткі. Усяго намячаецца два стылі, знаёмы па папярэдніх частках шалёны сабака, які прапануе класічныя рукапашныя сутычкі, а марскі сабака дазволіць герою варочаць парнымі шаблямі і пісталетам. Так як у Мадзімы будзе ўласны пірацкі карабель, варта чакаць і марскіх бітваў. Варожыя судны можна абстрэльваць з гарматы і браць на абардаж. Не абыдзецца і без міні-гульняў, такіх як вар'яцкая дастаўка, караоке і картынг. Спадзяюся, я правильно прачытаў імя галоўнага герояў у навіне. Сега зняла эмбарга на публікацыю фінальных аглядаў, пасля чаго з'явіліся першыя ацэнкі ад СМІ. Па большай частцы новая гульня змагла задаволіць журналістаў. На момант напісання навіны яна мае 81 бал на OpenCritic. З плюсоў журналісты адзначаюць павялічаны градус вар'яцтва, развітую баявую сістэму ў рэальным часе, мноства пабочных актыўнасцяў і нядрэнныя бітвы на вадзе. З мінусаў малая працягласць, паўторныя элементы і не самы выбітны па мерках серыі сюжэт. Спін-офф Like a Dragon, прысвечаны пірацкім прыгодам гора Мадзімы, на Гавайскіх астравах выходзіць ужо 21 лютага на ПК і кансолях. У Беларусі даступна толькі дэмка. Іншыя рэгіёны 60 еўра, 260 злотых і 2200 грыўняў. Першапачатковую сюжэтную кампанію «Падзенне чорнага ястрава» для новай Delta Force планавалі выпусціць у студзені, але дата рэліза пераехала на 21 лютага. У свежым трэйлеры распрацоўшчыкі Steam Jade дэманструюць завязку легендарнай аперацыі ў Магадзіша ў 1993 годзе. Пасля падзення верталёта ў гарачым пункце рэйд амерыканскіх вайскоўцаў перарос у аперацыю па выратаванні таварышаў. Кампанія складаецца з 7 місій, якія можна прайсці як у адзіночку, так і ў кааператыве з сябрамі. Самі распрацоўшчыкі адзначаюць, што гэта недаслоўны пераказ сюжэта з Delta Force Black Hawk Down 2003 года. Замест сляпога капіравання супрацоўнікі Team Jade вырашылі прадставіць сваё арыгінальнае апавяданне. За праходжанне геймеры атрымаюць касметычныя ўзнагароды, якія можна перанесці ў шматкарыстальніцкія рэжымы. У дадзены момант Delta Force даступна цалкам бясплатна толькі на ПК, але на працягу гэтага года адбудзецца рэліз новай версіі для PlayStation, Xbox і мабільных прылад. Ёсць магчымасць гуляць і з Беларусі. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі, да гульнявых навін на канале Відзік і дадатковыя ролікі на сайце Patreon. Ну і, вядома, запісваеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!